Ламентацыя Ярэміі, раздзел 4. О, як счарнела золата, замянілася на чысцейшае золата. Раскінуты святыя камяні па вуглах усіх вуліц. Высакародныя сыны Сіёна і дарагія, як чыстае золата. Як жа палечаны яны за гліняныя гаршкі, працу рук ганчара. Але ж нават шакалы падстаўляюць саскі і кормяць сваіх малых, а дачка народа майго, жудасная, як страус на пустыне. Прысох язык немаўляце да паднябення яго ў смазе. Малыя хлеба прасілі, ды не было, хто б ім адламаў. Тыя, што елі прысмакі, падалі на вуліцах, а тыя, што выхоўваліся ў пурпуры, ляжалі ў гноі. Большай сталася злачыннасць дачкі народа майго, чым грэх Садома, які прапаў у адзін момант, і рукі не дакраналіся да яе. Яе назарэі бялейшая за снег, бялейшая за малако, чырванейшая целам за каралы, выгляд іх, як шафір. Твар іх цямнеў, як вугаль, і не пазнаць іх на плошчах. Прысохла іх скура да касцей, высохла і зрабілася, як дрэва. Шчаснейшая, забітая мечам, чым памерлая з голаду, бо гэтыя прападалі зняможаныя ад няплоднасці зямлі. Рукі жанчын міласэрных варылі дзяцей сваіх. Былі яны іх ежай у час загубы дачкі народа майго. Споўніў Господ гнеў свой, выліў распал гневу свайго і распаліў на Сіёне агонь, які праглынуў падмуркі яго. Не верылі валадары зямлі, ды і ўсе жыхары свету, што ўварвецца вораг і непрыяцель праз брамы Єрусаліма. З прычыны грахоў яго прарокаў і ліхоты яго святароў, якія пасярод яго кроў справядлівых пралілі. Цягаліся на плошчах, як сляпыя, крывёй спаганеныя так, што не мог ніхто дакрануцца да шатаў іх. «Уцякайце, ён нячысты!» — крычалі перад імі. «Уцякайце прэч, не дакранайцеся!» Калі ўцяклі яны, ды бадзяліся, гаварылі між паганамі. Не будзе іх больш, каб абжыліся яны. Аблічча Господа разагнала іх, на іх ужо ён не паглядзіць. У аблічча святароў яны не ўглядаюцца і не літуюцца над старымі. Дакуль марнеюць нашы вочы, дарэмна чакаючы дапамогі. З вартавой вежы нашай выглядалі мы народ, які можа нас збавіць. Яны цікавалі за крокамі нашымі, каб мы не хадзілі па плошчах нашых. Наблізіўся канец наш, споўніліся дні нашы. Вось прыходзіць канец наш. Скарэйшымі былі пераследнікі нашы, за арлоў паднебных. Яны гналіся за намі праз горы, цікавалі на нас у пустыні. Дух вуснаў нашых, намашчэнец Господаў. Схоплены ён у іх ямы, а мы аб ім казалі: у яго засенне будзем жыць між народамі. Цешся і весяліся, дачка Эдома, якая жывеш у зямлі Уц, і да цябе прыйдзе келіх, нап'ешся і аголішся. Дачка Сіёна, ліха тваё споўнілася, на перасяленне не выганіць больш табе, а карае ён за ліхасць тваю, дачка Эдома, выяўляе грахі твае.